Зараз павінен быў пачацца. Добрый вечар. Зараз яшчэ трошкі пагуку правяраю і будзем пачынаць. Добрый вечар. Зараз будзем пачынаць. Я спадзяюся, па гуку ўсё нармальна. Гук я эксперыментую трошкі апошнім часам. Спрабую розныя варыяцыі і пазіцыі мікрафона, і розныя і для гульні па-рознаму рабіць. У выніку яно вельмі можа адрознівацца ад стрыма, і яно чуйна, яно будзе чуйна. Тут хутчэй я шукаю кропку, дзе мне спадабаецца, скажем так, па гуку. Бо я з'явіўся вольны час трошкі на працы, я хаця бы на фоне магу нешта сабе паставіць, паслухаць. І гэта штосьці стала зараз мае жа стрымы, і я не быў вельмі не да канца задаволены тым, як я гучу. Вось. У нас гісторыя далей працягваецца. Мы ідзем на тэрыторыю клана вады, скажем так. Я не памятаю дакладна, як ён называецца, але вампіры, якія ведаюць, як выжываць на вадзе. Рахаб, вось яны. Наш брат Рахаб, і атрымліваецца яго вампіры гэта рахабіны. Ідзем да іх. Гульня не захоўвае нас канкрэтна ў тым жа месцы, дзе мы пакінулі персанажа. Нам патрэбна тэлепартавацца і даходзіць туды, дзе мы пакінулі.
Рабіны? Чаму? Яны же рахаб, і атрымліваецца, і яны заўсёды кланы далей ідуць, называюцца поўнасцю імя і ў канцэ ін, то бок рахабін. Альбо я нейкую спасылачку не зразумеў. Это камень. Вось гэта, мне падаецца, іх сімвал быў зараз. Давайте, вось гэта мне падаецца яно. Можна адразу ў сусвет жывых. Вітаю, Самвел, вітаю. Узгадать бы, дзе мы. А, мы толькі праз карабель прабраліся, усё. Так, дайте ко мне момент. Я зараз нават чата не бачу, паведамленне прыбяру, закрываю ўсё нахрен. На дыск Элізіум адпраўляецца 500, дзякую вялікі. І вітаю ў чаце, Nevermore. Я не ўпэўнены, як часта ты ў чаце ўвогуле з'яўляешся. Вітаю. Вітаю, Ouch Potato. Мы праходзім далей Soul River, гульню 99-го года. Таксама будзем праходзіць потым другую частку, таксама рэмастер ёсць. Окей, цікава. І мы ў гульне зараз на тэрыторыі воднага клана вампіраў. А як гэта адчыняецца? Чи это все мне придется у сусвете мертвых? Не? А у чым сэнс? Это же яно, ну тэрыторыя вампіраў гэтых водных. Няўжо не на іх? Не, пачакайце-ка, наша пачварка гэтая падказвае нам якраз такі ісці на тэрыторыю водных вампіраў. Это тое, што я нам сказаў. У мяне ёсць нейкі варыянт? А можа стрэльнуць патрэбна? У мяне ж новая здольнасць. Так. Адчыняецца. Вада звычайна смярцельна для вампіраў. Цікава. Гэтыя браты, яны вельмі слабыя былі да сонца, вельмі слабыя, нават нягледзячы на тое, што сонца на год даволі слабое само па сабе. Гэтыя дакладна яшчэ больш вельмі чуйлівыя да сонца апынуліся. Яны знайшлі спосаб, як супрацівіцца вадзе. І ў выніку забраліся пад воду як мага глыбей і ў розныя вось руіны. Гэтыя руіны раней было абанства, якое хавалася наадварот ад вампіраў. Вада была вельмі надзейным сродкам, каб абараняцца ад вампіраў заўсёды. І ў выніку на гэтай разлік і быў. Яны для гэтага гэта і пабудавалі. Але вось гэтыя водныя вампіры іх і захапілі. Ось. Так, не пашанцавала ім. Так, гэта ўніз? Ну, я так разумею, мяне ў любым выпадку ўніз. Туды можам паспрабаваць яшчэ праляцець. Але сумняваюся, што мы далёка дабярэмся. Угу. Можа, куды і забярэмся. Калі мы самі ўпадзем у воду, мы так-то памрэм. Адзінае, што Разіэль, ён сам па сабе ўжо незвычайны вампір. Ён, калі памрэ, адправіцца ў сусвет душ і зноў можа вярнуцца. Таму ён, у прынцыпе, ў бяспецы. Так, вось так яны і выглядаюць. Пачварачкі.
Ну, не благо. Я так разумею, так патрэбна было робіць. Когда будзе, калі мы ўнізе нешта пропусцілі? Ну. Адыдзем, добра. Ну. Да ты задзёбаў. Я не могу его закинуть. Гульня, дай. Дай закину. Ды... Давайте у свет померлых. Отрымаем себе Soul River и просто раздёбьем их. О, в свете померлых тут можно просто пробегчися, потому что нема кнопки выхода. Дизайн на худшей кобру нагадывает. Так, так. Значно больше, чем на нейкую рыбу. Блин, на конт рыбы. Там унізе нешта ёсць. Мне падаецца, тут, магчыма, канцэпт замяняецца ў іншы бок трошки для мяне. Мне патрэбна зараз больш арыентавацца. Давайте заварим их ўсё ж таки. Блин, ударил. Запалить не могу. Ну и ладно. Может, знойдем 10. Это под ваду. Мы пакуль туда не пойдем. Звычайна дагэтуль уся гульня будавалася наконт таго, што калі ты трапляеш у ваду, табе патрэбна вяртацца назад. Зараз жа ўзнікае пытанне. Бо можа быць, мне патрэбна под ваду хадзіць. Таму што там можа быць вельмі галоўныя часткі нейкія для праходжання. Ага, тут няма ні халеры. Давайте тады іх праігнаруем просто. Я ж могу просто прабегчы, правильно? Вялікую тэрыторыю я пропускаю, мне не вельмі падабаецца гэта. Там унізе было да халеры месца, якое я толькі што поўнасцю прапусціў. Можа я правильно ўсё зрабіў, можа не трэба бянтэжыцца. Але я бы, можа, потым прабегся яшчэ раз і праверыў гэтую жа тэрыторыю і упэўніўся, што я ні халеры не прапусціў. Куди, може, не долечу? А я ж туди не доскочу, ні? Не трималося, добре. Ну ось у перший раз ми під водою опинулися. Ну як під водою, ми вже мертві. На дискалізм відправляється яшчэ 500, дякую велике. А щось ці не було в этой алерца. Угу, не часто користаєшся чатом, без проблем, без проблем. Я так само, коли слухаю, то я, звичайно, чатом не користаюся. По більшості своєї. Тут питання, як добратися? Бо ближайша кропка, яна під водою, каб стати.
Каб тут даскочыць, гэта можа занадта далёка. Зараз я на усялякі выпадак праверыў сусвет памёрлых. Таму што часта вырашэнне пазла знаходзіцца тут. Але я яго зараз не бачу, то бок, ну, я... А, не, дастаю. Сюды, блин, можна было дастаць усё ж такі. А мне гульня зараз кажа такая, што не, мне патрэбна... Так, мне патрэбна сусвет жывых. Нам таксама патрэбна. Я думаю, што гульня якраз такі гэта і будзе маім анлокам. То бок я перастану у вадзе загінаць. У гульне выкарыстоўваецца наступная сістэма. Калі мы перамагаем босса, то мы атрымліваем новую магчымасць. Я пераглядзеў свой стрым па Soul River'у, у якім мы змагаліся. Я падумаў, што я забіў трэцяга брата ўжо. Але не, трэцяга брата я не забіў. Гэта быў звычайны ваяр. Проста ён чамусьці... Гэта вельмі рэдка, калі звычайныя ворагі пачынаюць размаўляць. Гэта незвычайна. Плюс я, атрымаў анлок за яго, што таксама незвычайна. Дагэтуль гэта было толькі ад босаў, таму я неправільна зразумеў сітуацыю. Вось. Насамрэч мы толькі двух братоў перамаглі. Трэцяга яшчэ не. І вось наш трэці будзе гэта вось гэты водны хутчэй усё. Блин, чаму яно там не пацягваецца? Давай. Нарэшце. Ау. Ды... Окей. Яшчэ раз пробежимся. Зараз вельмі осторожненько, вельмі осторожненько, нікуди не спяшаемся, правильно? Ну, перший раз там трошки не долетели только. На моє щастя розділи до ради. Блюр чата? Почекайте-ка. Так, ёсць. Гэта быў блюр чата. Я яго не выключыў. Так. Угу. Усё, прыбраў. Калі там у вадзе, у папярэдніх лакацыях мы не пропустили нешта важнае, то вельмі проста ўзровень. Вельмі хутенька прасоўваемся наперад. Няўжо тут нічога няма? Ніякай закартачкі не. Нічога не. Ну вось варыянт, калі нам няма іншых опцый, акрамя як пад вадою весці. Добра, што ў гэтым сусвеце Soul River не скончваецца. Можно заскочить, там можно выбраться на поверхню. Гэта ўвогуле невядома што. Есть проход далей. Давайте паспрабуем зараз выбраться на поверхню, бо я там заўважыў, можна па платформах і пераўтварыцца назад.
Ось тут. Ось так. Не бачно ні халери увогуле. А, тут можна уверх полезти. Магчыма сакрэтачка? Магчыма. І самае непрыемнае, я ні халеры не бачу. О, ну сур'ёзна, не гавары мне гульня, што гэта будзе ўсё. А, вось што яна мне прапануе. А вось жа ж. А мы дакладна жадаем гэта рабіць? Я не ведаю, навошта я гэта раблю, але мне цікава. Бачите, там улева есть нейкі проход. Ого, амаль упал. Не-не, не забивай, не забивай, не забивай. Там яшчэ ёсць. Так, давайте забьем на них. Просто не игноруем. Я сподіваюся, на меня там не стрельнуть, зараз и не забьют. Я не ведаю, куда я забрался. Цікаво. Адчуванне, што мне сюды і патрэбна. Я вось адтуль прыйшоў увогуле з той хакалы. Окей. Туды я заскочыў. Ну, адзінае, куды я бачу, гэта вось туды. Чтоб гэта не было. Ёсць шлях уверх і ёсць уніз. Уніз гэта праз ваду. Добра, я не ведаю, што хутчэй усё сюжэт. Але там быў іншы шлях яшчэ, скрозь гэтую самую сцяну просто. Нейкія дзверы адчыніліся. І вось мне трэба зараз зразумець, якія дзверы там адчыніліся і навошта. Давайте ўніз праз ваду пойдзем. Усё гэта абыходзіць не будзем. Дзе я апынуўся зараз? Цікава. Я нават не ведаю, што гэта за пакой. Давайте па краху выбірацца тады. Праз гэты край. Блін. Зараз пачуваю стануць мацней, я не ведаю. Я увогуле... І мне падаецца, я трошкі нечакана... Ну, адчуванне, што я зрабіў тое, што правільна, але зноў жа... Блін. Што гэта было зараз? Адчуванне, што я зрабіў нешта правільнае, тое, што патрэбна было па сюжэце. Але я перад гэтым нават не даведаўся, што я збіраюся адчыняць. Блін! Гульня! Што было? Добра, пачынаем па новай.
Угу. Это мы ўнутры гэтай цэнтральнай частцы. І тут чамусьці можна ў сусвет жывых трапіць. Это и есть брат? Мы уже до босса добраліся. Я яшчэ лакацыю-то цалкам не даследаваў. Калі пераможам яго, я прапаную на самы пачатак гэтай лакацыі прайсці і яшчэ раз абысці яе. Rahab, you have adapted well to your environment, for one so maladjusted. Do not mock me, Raziel. You of all of us should respect the power bestowed. Зараз, дайце-ка. Гульня для мяне ціхая, спадзяюся, што для вас яна не такая ціхая, як для мяне. Яна проста не вельмі кантралюе, яна ў некаторых момантах і глосна, ў некаторых вельмі ціхая. Зараз трошки гласнее зраблю. Bestowed by a limitation overcome. Cain said you would come. You speak with the murderer? You would do well to mind your blasphemous tongue. What more did he tell you? That you would destroy me. I will indeed. But tell me, before I tear your soul from its moorings, do you know what we were before Cain spawned us? Human. Seraphan, Rahab, the antithesis of all we ever believed. Does it matter? We were lost. He saved us. Saved us? From what? From ourselves. Окей, як його перемагати? Так, яму гэта без розніцы. Так ён не выбівае Soul River. Блин. Тут я под водой і не тое, каб шмат магу зрабіць яму. Я павінен выбірацца кожны раз тады? А што я павінен тады яму зрабіць? У чым сутнасць яго пазла? Зноў жа, босы тут у асноўным пазлы, і я павінен іх неяк вырашаць. Да... Вельмі цікава будзе бойка. Я дакладна павінен быць у сусвеце жывых. Я хутчэй за ўсё павінен абысці яго. У мяне ёсць толькі... Я бы на галаву ему прыгнуў. Ну, думаю, не спрацую, бо дагэтуль гульня гэтаму не вучыла. Ну, гэта нічога не давала. Дальнабойныя атакі хутчэй за ўсё буду працаваць, але ён смяецца, калі яго атакуе. Хутчэй за ўсё гэта не тое, што павінна працаваць. Да... Платформінг, каб вы разумелі, не самы зручны, так? І вось гэта яшчэ. Ды... А зараз увогуле не сколько. Это, мне падаецца, гэта можа быць самы душны бой. Ды... Я, каб вы разумелі, гэта не я бягу далей. Гэта ў Разіэле ёсць трошкі час ад часу з інерцыяй з ніадкуль. Ведаеце, гульня ёсць такая Getting Over It. Гэта за мужика, які сядзіць у нейкім жбане з малатком у руцэ. І ён павінен узбірацца ў гару. Вось я прыкладна сабе зараз лічу. Так, не спяшаемся. Я думаю, маё меркаванне, што я павінен дабрацца да нейкага асабістага сімваля. Там чамусьці насупраць кожнага акна ёсць розныя, ну, розны колер. Бачыце? Вось гэтая,
Яны ўсе адрозніваюцца. Мне падаецца, я павінен на правільныя сімвалы стаць і з іх атакаваць. Толькі праблема ў тым, што калі я спрабаваў скокнуць, вось гэтая халера адбываецца. Мне патрэбна пачынаць усё нанова. Мне не атрымліваецца скокнуць з адной на другую. У сусвеце жывых, таму што яна трохі іншая. Платформа гэтая. Можам паспрабаваць скарыстацца заклёнам акамянення, напрыклад. Але разбіць как акамянелага можна толькі гэтым самым. Толькі соул-риверам самі. Цудоўна. Да. Дайте мне момент. Працягваем далей. Наши скоки. Добралися. Паспрабуем заклён зараз. У нас есть заклён окаменения. Ён смеется, гэта ўсё роўна не спрацуе. Пам-парам-пам-пам. Зараз вызначыцца, што каб яго перамагчы, трэба праскакаць па ўсіх слупах. Я з аднаго на другі саскокнуць не магу. Я просто не разумею, чаму гульня мне не залічвае. Да. Калі я скочу просто по прамой, то я улетаю невядома куды, пераскокваю просто. Калі я разгоркваюся назад, то я улетаю назад невядома куды. Вось такі ў мяне выбор. І гэта самыя тоненькія націсканні. Я, как вы разумелі, у мяне рух амаль мінімальны. Распалёт вось так можа быць яшчэ. Цудоўна. Упалі зноў. Это будет долгий босс, никуда не спешимся. Окей. Цікаво будзе, калі я яго яшчэ забагаў нейкім чынам. Бо мне падаецца, я павінен быў прыйсці знізу і выбрацца праз верх. Але я не ведаю тады, навошта яны гэты шлях зрабілі, праз які я прайшоў. Ах ты ж халера, а? У мяне ёсць... Я не думаю, што я яго зламаў. Я думаю, што ён проста... Я думаю, наступнае. Я зараз спрабую гэта зрабіць ужо бліжэйшыя халер ведае колькі часу. Мне патрэбна разгарнуць яго спінай. Так? Я думаю. Я не ўпэўнены. Моя задача ў гэтым. Я павінен узяць, перайсці ў сусвет жывых,
подняться на самый верх, заскочить ему за спину, и он будет, ну, крутиться со мной, так? Але я беру, перебираюся на інший бок, ухожу в сусвет мертвых, вертаюся назад, то бок на тую кропку, дзе я просто з'яўляюся. Як толькі я з яе выходжу у сусвет жывых, я адразу яго атакую. І ўсё. Гэта атака, ад якой ён не будзе чакаць, і ён яе не побачыць. Я думаю, так мы можам яго перамагчы. Але ёсць нюанс. У сусвеце жывых я яшчэ пакуль не перасунуўся далей, чым на один слуп. І гэта маё найлепшае было. Вось зараз тое, што я кругінай раблю, гэта спецыяльна кампенсаваць дзіўную гульнявую халеру з тым самым. Са скокамі. Так, вось тут яго пакідаем. Зараз спецыяльна ўходзім у сусвет, не то, у сусвет мёртвых. І мы павінны апынуцца ў яго за спінаю. А, можна было так не пераходзіць, можна было просто даскачыць. І выдраць плаўнік. Я думаю, што дальнабойныя атакі. Таму што дальнабойныя атакі дазволілі мне ўвогуле ў гэтым сусвеце, ну, з гэтым планам увогуле разбірацца. Нават на яго тэрыторыю трапіць без гэтай магчымасці нельга. Я думаю, распрацоўшчыкі упэўніліся, што патрэбная гэтая здольнасць, каб перамагчы гэтага боса. Так, вось зараз ён будзе ў цэнтры, як толькі я перайду ў сусвет жывых, мне патрэбна адразу атакаваць. Не, яму пофіг. Тады я неправільна зразумеў пазл. Угу. Давайте глядзець на шкло. Значыць, пазл у іншым. Бачце? Я зараз падамуся наверх. Раней ці пазней. Амаль. Это Дед Максим. Мы зараз змагаемся з босом, які нас пакуль што перамагае. Нават не атакамі сваімі, а просто калоннамі, па якім я скачу. Вось прыкладна так перамагае мяне. Калонны. Зразумець бы, што я павінен рабіць. Вось гэты твар злосны нейкі. Там ёсць нейкая лампа альбо агонь, святло. Сонейка. Мне падаецца, мне патрэбна ўправа на 2 скокі. Таму што яны вельмі чулівыя да шкла. А, слухайце, а можа я павінен шкло разбіць наадварот? Не. Вельмі зручна. Пачынаем па новай. Нагадваю, гэты клан падводны. Ён вельмі чуйлівы да святла быў, да сонца. Гэта мы зараз знаходзімся ў кафедральным саборы, які спецыяльна акружылі вадой, бо звычайна вада для вампіраў смерць. Але гэты клан змог адаптавацца да вады і сам заняў гэты сабор. Да і... амаль.
Я бачу вось тое сонейка, і гэта адзінае, што мне прыходзіць у галаву, гэта дайсці да гэтага сонейка. Я магу ў скокі страляць? Не, не магу. Тады 2 скокі туды, паспрабуем атакаваць шкло наадварот. Не могу. Босс только смеется, когда я так роблю. Смешно ему, а? Я не разумею, что я повинен робить. Легенс коня. Солі Ривера. Вітаю. Я не можу зрозуміти, як перемогти гэтага боса, пакуль немає ніяких ідей. Я паспрабаваў атакаваць са спіны. Яму пофиг. Я паспрабаваў разбіць шкло, якое бы прызвала бы соненька і вырашыла бы мою праблему. Гэта не вырашае праблему. Шкло за яго спінай, я не магу цэліцца. У гэтым праблема. Сваім вось гэтым стрэлам гэтым я не магу цэліцца. Ён заўсёды ляціць у бліжэйшую цэль. Зараз шукаю, можа, ёсць нейкая клавіша, якая дазволіць гэта зрабіць. А, не, можна, вы глядзіце, можна цэліцца. Я тады магу разбіць шкло. Толькі мне будуць перашкаджаць, вось, праблема будзе. Хутчэй за ўсё, мне патрэбна разбіць вось тое шкло, дзе соненька. Давайте пазбаўлюся ад гэтай цэлі. Каб не перашкаджаў. Давайте вось так, вось тут мы з'явімся. І я возьму просто і адразу перайду з свет жывых. А, я не магу дзве рэчы адразу зрабіць. Так, разбіваецца. Усё, далей, блин. Я ненавижу гэтыя колонны. Калі мы можам разбіваць шкло, то хутчэй за ўсё нам патрэбна разбіць просто ўсё шкло, якое толькі ёсць. Бо тут сонейка ёсць на гэтых платформах усіх, де мы гэта неяк плываем. Ну, Розель. Давай. Ну ўжо, гульня быццам бы зацішылася зноў. Я не могу гэтага патлумачыць, дайце ка мне момант. Я ўсё падвышаю яе. А, не, мне падаецца нармальна вам павінна быць зараз. Давайте, можа нават вам трошкі занадта. Нева гэта ад стваральнікаў грыз, правильно?
overcome your former vulnerability to Ось те, що я говорив, наше нове unlock. Immersion in water will no longer dissolve your physical body, enabling you to swim to areas heretofore beyond your reach. Ми зараз зможемо у реальному світі плавати, ми не будемо помирати. О, ми літерально плавати можемо уже. А я думав, нам просто дадуть можливість дихати під водою. І ми з води вискокувати можемо. Так, тільки трошки незручно. Треба призвичаїтися до керування. А можна інвертацію гэту убрать під водою, коли ласка? Контроллер есть? Блин, только под водой мне потрібно гэта. Ну ладно, інвертація просто есть под водою. Не вельми зручно. Пригожая графіка і музика. Так, я бачу, я вельми пригожа гуляю. Сам жадав погулять. О, як же мені незручно, як ви розуміли. Ну я прикладно так і виглядаю, коли довго поставлю. Так. Beyond the maelstrom of the abyss, a subterranean tunnel leads northward to the clan territory of your brother Dumas. Endowed with Rahab's soul, you may swim to gain entry where your progress was previously impeded. Ось зараз я повинен... Я не розумію, я зараз повинен був дернуть за это. Ну ладно, без розницы. Давайте оглядим территорию. Пам'ятаєте, я говорив, що я вельми хутенько пропустив все там унизе. А нам варто було б поглядеть. Нечто есть. А я могу скрозь это проходить? Чи это все не? А, ну то бок тільки один бок это спеціально зроблено. Ми з води навчилися скакати, це так само вельми корисно. Ось гэтае месца я яшчэ вельмі хутенька прайшоў, давайте зазірнем. Ага, тут нешта можна было выкарыстаць. Толькі зараз, калі я вось такі плаваючы, а я магу неяк на зямлю опусціцца. Перайсці з рэжыму плавання ў звычайную хадьбу. Нешта не бачу. А, ну так, все равно под водой у нематериальном сусвете я... Блин, не могу на это уплывать. Незручно. Добра. Тут докладно мне, что можно робить, але что я не могу зразуметь. Бо у ідеалі тады пазбавіцца ад вады там унізе.
Можна было бы ісці далей. Ну, мне ж там павыцягваць гэтыя слупы. Ну так, трэба ваду бы зліць, але ну, я не бачу нават і блізка нічога, што бы нагадвала, як я магу гэта зрабіць. Вось гэты пазл увогуле становіцца вельмі простым, то бок я магу без гэтых скокаў у вадзе, я магу проста ўзяць ды прайсці. Вось гэта ўсё проста ўзялі і прапусцілі. Кайфы. Мне падабаюцца такія анлокі, якія яшчэ тыя месцы, якія былі непрыемныя і складаныя, яны робяцца трывіяльнымі. Вялікай коркі ў падлозе няма? Не, няма. Я правяраў. Нічога падобнага. Цікава. Вось гэтага ў мяне не было, таму што магчымасці такой не было. Я дагэтуль ужо жывым не мог пад вадой плаваць. Хто гэта? Дзе ты там? А ё-моё, колькі вас тут? Тут коканаў? Ай! Рыбсы! Ачапіцеся. Я зараз камень узяў і зараз могу перасоўвацца па падлозе. Давайте сюда выйдем. О, яшчэ ніжэй. З каменем так-то зручней, не патрэбна ніякай халеры рабіць. Ё-моё, тут пераходаў. І гэта ўсё, мне падаецца, абавязковае. Я магу блытаць зараз, але выглядае так. Халера. Кіраванне трошки добіває під водою. Там символ Soul River. This elemental forge is tuned to the Soul Reaver's energy. Once baptized in this primordial flame, the blade may be imbued with fire at any future time. Я не вельмі упэўнены, як я магу што зрабіць. Я зараз палепшыў меч, і там сказано было, што потым можна паляпшаць Soul River у любым, ну, дадаць яму элемент агня ў любы момант, калі пажадаеш. Нават стрэлы змяніліся. Гэта цудоўна, але што мне гэта дае? Пад вадой знікае гэты эфект. Але як і мне я потом магу агонь гэта атрымаць зноў? Я атрымаў гэты элемент. Тут цудоўна. Далей-то што? Я хутчэй ўсё ў гейм-мануал зноў зазірну. Каб вы разумелі, у гульне ёсць гейм-мануал, які даволі шмат чаго тлумачыць на пачатку гульні. У ім ёсць інфармацыя пра кланы, па тыпу базавай інфармацыі, нічога звыш. Ага. Вось як я павінен праходзіць скрозь сцены, калі я не магу нават
сябе стрымаць і лёд і плаваю бясконца. Магу вось, калі ў мяне камень ёсць. Ага, камянём нават не дапамагае. Добра, пабегаю проста адсюль. Падымемся наверх, я пагляджу, ну, дзе-небудзь не пад вадою. Пачытаю наконт гэтага мяча. Можа, найду нешта такое у мануале. Так, адтуль я прыйшоў. Вось зараз, з-за таго, што я не магу плаваць, ну, наадварот, па тыпу, я плаваю бясконца, я не магу трапіць. Блин. Давайте ў мануал зазірну. Я жадаю навучыцца зноў стаяць на зямлі пад вадою проста. А, мне патрэбна ў сусвет памёрлых у любым выпадку, так што без розніцы. Ідзем па сусвет памёрлых? Вось. Праблема вырашана. Это больше як шлях назад. А, ну, то бок так і атрымліваецца. У мяне ёсць спецыяльны шлях, каб вярнуцца назад, калі што. То бок, калі я памылку зрабіў. Я ўсё ж такі правільна полностью. Я зараз праходжу тую частку, якую я ідэальна просто зрабіў усе скокі, я прайшоўся па ўсяму верху і ненадоўга затрымліваўся. У выніку я трошки непаразуменне ў мяне зараз было, а што гэта за іншае месца, у які я магу пайсці, але не магу ўжо чамусьці. Ну добра тады, нам трэба вяртацца. Мне цікава, як прасцей будзе гэта зрабіць. А, раздзелю весь час мог рухацца ўлева нават скрозь такія. Зараз адчыню. Можа гэта заклён, як па тыпу такога з'явілася? Не, заклёну не з'явілася ніякага гріха. Іду ў мануал. Мануал павінен быў быць ва ўсіх, у каго была гульня. Па ідэе. Ну, афіцыйна, калі яна была. Так, Soul River. Мануал. Мануал Sony PlayStation яшчэ 99-го года. Раздзеле, паміранне, магчымасці, узаемадзеянне з блокамі, плаванне, это цудоўна. Кіданне ворагаў, дальнабойныя атакі, брамы варпа, Soul River, вось, Fire River. Знаходзіцца вось гэта, дае сілу агня. Усё, любое полымя, калі мы знойдзем, любое полымя мы можам пераўтварыць Soul River у Fire River. Круто. Зараз тое, што я з першага раза зрабіў, хутчэй за ўсё мне ні галера не трымаецца, так? Отчепитесь. Отчепитесь. Змеюки. Так, мы вярнуліся, але тут мне і паказалі, што мне нейкі новы праход адчыніўся. Толькі я яго ў вадзе там унізе не бачыў.
мне ўвогуле вяртацца патрэбна, альбо як? Ну, там унізе ні халера няма. Ну, атрымліваецца назад туды? Ага. Нельга назад. Там зачынена. Тады трэба зразумець, дзе тут я павінен пралезть наперад. Далей. Мяне ж не просто так прывялі ў самы пачатак зноў, правильно? Мяне хутчэй за ўсё сюды прывялі, бо тут самы кароткі шлях, каб трапіць назад. Ну, не назад, а далей у гульне. Але я не бачу нічога такого. Вось тая брама справа знізу, гэта шлях да боса. Ну, там скарот, я яго бачыў. Куды мне тады? Нагадываю, што сёння ў нас скончваецца галасаванне за гульні. І на першым месцы, наколькі памятаю, у нас былі героі мяча і магіі. Я зараз нават яшчэ праверу. У мяне перад вачыма было. Так, герои мяча і магіі 4 маюць 25600. Адразу за ім ідзе Грім Фанданга з 25300. Далей Hearts of Iron 4 Fallout Mod 22500. Драйвер таксама 22500. І Goblins 2 21500. Так што, калі у вас яны ўсе не той, каб далёка адна ад адной адносна, калі у вас ёсць жаданне прасунуць нешта на заўтра, то вы вельмі блізка да гэтага знаходзіцеся, потому што вы нешта з гэтых пазіцый даволі адносна лёгка можете прасунуць на першае месца. Пры наяўнасці балаў, вядома. Не разумею. Давайте в свет помёрлых сходим. Может тут нечто такое есть, чего я не зауважу. Ничего такого. Ноль. Навошта тады мяне гульня вывела конкретно ў гэтае месца? Может тут ёсць сцяна, па якой можна забрацца і толькі з вады можна на яе скакнуць? Была пастка. Можа быць, а тут з цэнтральнай часткі можна. Не, ну з цэнтральнай часткі нікуды нельга было, калі я апошні раз глядзеў. Давайте ў свет жывых зноў. Зноў жа прабягуся па тым лакацыям, дзе я быў. І зараз буду шукаць канкрэтна выхад нейкі варыянт, дзе я мог бы скарыстацца тым, што я магу плаваць і выбрацца. Пакуль ніякай опцыі я не вельмі бачу. Калі гэта пастка, то гэта ўдалая пастка. Дакладна скажу. Блин, знішчаны Soul River. Ну, халера з вами.
Вось гэта. Вось тут. Ці няма тут чагосьці? Усё ж такі, можа я нешта не паразумеў. Два месца, якія выглядаюць як ну, націскабельныя альбо выцягваемыя. Для таго, каб гэтым скарыстацца, хутчэй за ўсё патрэбна вада. Ну, каб яны спусцілі ваду. Бо ў свеце памёрлых я іх рухаць не магу. А ў сусвеце жывых я таксама іх рухаць не магу, бо плаваю, замест таго, каб хадзіць па зямлі. Мне патрэбна пазбавіцца ад вады, каб рашаць такі пазл. У сусвеце мёртвых. Давайте скокнем вниз, так само проверим. Нічого такого. Добре. Soul River знову. Ну, я знову ж не вельмі спробував його отримати. Треба поспробувати поподпалювати Soul River. Так, вось гэтая заля величезная, у якой таксама, магчыма, дзесьці ёсць выхад. Але толькі калі ты плаваеш. Но вже нічого такого. А туліну, які потрібно в воду заливати. Это тут? Тут подлога побитая. Тут у нас каменные стены. Не тут? Ти маєш на увазі, ну, той попередній локації, так? Там, де два камені, два блоки, так? Там невеличкі атулінки є такі, быццам би для води. У центральній частці були. Зноў гэтая заля. Адзінае, што я там пазнаходзіў, гэта вось уніз шлях. Цікава. Вось гэты. Але ён не той, каб даў мне нешта надзвычайнае такое. То бок ён мне дазваляе ўніз уйсці. І гэта насамрэч новы шлях, які я не мог без сваёй здольнасці плавання аніяк ачыніць. Давайте, может, доследовать эту территорию. Ну, блин, тут была гэтая одна згота повальная эта херня. Может, я зноў не нешта придумываю себе. Так, это адчыніліся. Оп, не патрэбна.
Да, блін, куди він кидає? Розель, куди ти целишся-то? Цудоўна. Я прыцэліўся ў гэтых ворагаў, Розель узяў і просто такі, не, я кінуў столь. Дякую табе, Розель. А, я не разумею. О, глядите-ка, проход есть. Раптоўны. Не скалеры. І што гэта гіганцкае месца. Вось з гэтай камеры яшчэ кіраваннем самае зручнае, канешне, даследаваць гіганцкія калідоры гэтыя. Я ж не бачу ні халеры. Яшчэ і ворагі бясконца плаваюць. Раптоўна, тут таксама праход. Я некаторых праходаў не бачу толькі з-за камеры. Я зараз неяк раптоўна выходжу. О, пачакайце-ка, я ведаю гэта месца. Мы ўжо тут былі. Мы ў самым пачатку гульні тут былі. Зараз я пайду туды, куды мне не патрэбна. Таму што я думаў, як сюды трапіць раней. Окей, а дзе мы выбраліся? Сімбаля агеньчыка нейкага, але гэта не сімбаль клана. Там невядома што. Тут дзвер нейкая, і там яшчэ трэці праход ёсць. Можа агнём страіць трэба, мне патрэбна здароўе вярнуць тады. І агонь знайсці. Цікава, тут нешта ёсць. Так, у нас крутелка новая. Якая адчыняе проход. Добра, на эту крутелку потрібно скрозь свет померлых. Давайте не будем спешаться, вернемся назад. Бо гэта ў один бок будет только. Не спешаемся. Я ожидаю побачить портал, бо звычайно порталы есть на новых локациях. Не, сёння звычайны час абсалютна ўжо стрым ідзе гадзіну і 15 хвілін. Звычайны абсалютны час. Пераход на іншы бок.
Блін, вялікая тэрыторыя, на якой зноў жа. Блін, я не жадаю сабе закрываць праход. Ніяк. Я зараз даследую, але ж зноў жа, я не ведаю, які з гэтых шляхоў правільны. Зараз, каб вы разумелі, мы на тэрыторыі... Мы перайшлі з воднай тэрыторыі вось на тэрыторыю самых звычайных вампіраў. Зараз толькі яны пачынаюцца, павінен быць гэты клан. Толькі іх сцяга ўсё яшчэ не бачу. Але ёсць нюанс невялічкі. Мы трампілі праз тэрыторыю насамрэч клана Разіэля. Там быў пакой, запоўнены вадою. Я ведаю, дзе што ён на тэрыторыі Разіэля быў. Так, давайте. У сусвет памёрлых тут. Можа вернем сабе душ трошки. І тут няма ніякага шляху ў сусвет жывых, так? Чтобы гэта не было, мне патрэбна праз сусвет жывых нейкім чынам сюды дабрацца. Альтэрнатывы няма. Бо тут няма кропкі выхаду. Добра, хоць адное месца мы ведаем, што гэта тупік. А дзе я магу вярнуцца ў свет жывых зараз? Гульня. Навошта ты так са мною? Можа пад вадою? Просто гэта адзінае месца засталося толькі. А ўсё дзверы, а я не магу іх мёртвым адкрываць. Мне патрэбна быць у жывых. Так, сярод выступ. Зразумеў? Добра, калі ў той пакой толькі праз сусвет жывых, то пытанне, як туды тады трапіць, таму што нейкіх праходаў не бачу. Ну давайте тады зачышчаць тэрыторыю. Возьмем адзін шлях і будзем несці яго до канца, пакуль не знойдзем, куды ён прывядзе нас. На Hearts of Iron 4 Cloud Mod отправляется 500, дяк великий. Да и... Разъедь, ну что ты так со мной, а? Добрый вечер, мир, я говорю. Добрый вечер. Разъедь, давай, скачи, активней. Есть. Ёсть. Добра. Пазл зараз вырашаем гэты. Ну як пазл. Адчынілі браму і адразу ў свет мёртвых ідзем. І ўсё. І ўвесь пазл. А вось і пераход у свет жывых. Брама за нами зачынілася. Вось цікава, яна на зусім адчыняецца, альбо таксама часова? Давайте пакуль паходзім тут. Але адчуванне, што часова павінна. Гульню на пятніцу ўжо выбралі? Яшчэ не. Галасаванне скончваецца прыкладна праз 40 хвілін. Трошкі менш ужо. Так. Я думаю, што хутчэй за ўсё яму патрэбна вось сюды і агонь прынесці. Да гэтай чашы.
Бачите, там огонь у конце? Мне падаецца, яго і патрэбна прынесці. Так, тут можна залезці ўверх, а ў сусвеце мёртвых. Тут ёсць ворог і ёсць магчымасць залезці наверх. Ну, так і зробім. А, калоны. Самы жудасны ворог у гэтай гульне. А, халера. Самае галоўнае, з-за таго, што, ну, хадзіць па роўнай паверхні нармальна з гэтым кіраваннем, а вось калоны недастатковае месца, каб разерю анімацыю разгона, вось гэтую яго руха пачаць. І таксама не заўсёды ён можа спыніцца, то бок у яго ёсць анімацыя спынення, то бок у мяне ёсць невялічкая інерцыя, за якой я зараз і падаю ў асноўным. Нягледзячы на тое, што я ўжо адпусціў усё. Ён час ад часу робіць яшчэ пару рухаў, таму што спрабуе падраўняць мне камеру. Вось, ну як. Вось гэты павароты робіць. Цікава. Я дакладна не хачу Hearts of Iron заўтра. Без праблемаў. Ён зараз не на першым месцы, наколькі я памятаю. Там... Ай, пачакай. Так, Hearts of Iron. Там на першым месцы зараз Герой Мяча і Магіі, так што ўсё ў парадку. Ёсць. Вось гэта агонь. Мы яго забіраем сабе ў Soul River, і зараз у нас Fire River. З ім ідзем назад. Мне нельга падзяўбаць Soul River зараз, я так разумею, правильно? Любая атака можа збіць яго. Вернецца ўжо не вогненны. Я не ведаю, у нас яшчэ пакуль не было дастаткова доўга Fire River. Добра. Ага, гэта гліф. Гэта было не абавязкова ўсё. Нас зноў віншую. Мы лезем у... Я думаў, што гэта па сюжэце. Што яно дае? Я зараз зноў зазірнуў мануал, бо здольнасць ёсць. Хвалю агня некаторую робіць, але ці запальвае яна нам Soul River сам? Так, іду шукаць гліфы розныя. Каменны гліф, гукавы гліф, вогненны гліф. Кола агня, падпальваючы ўсіх ворагаў паблізу. Вампіры, якіх знайшла гэтая хваля, яны адразу запальваюцца і знішчаюцца. Добра. Ну, не зусім тое, што я чакаў, але падыдзе, правильно? Там жа ж не праблема. У прынцыпе, тады нам жа тут няма чаго рабіць. Мы можам ісці назад. Ну, пададой адразу у нас наш Fire River адразу заціх. А мы можам вяртацца назад. На Героя Мяча і Магіі 4 адпраўляюцца яшчэ 100. Дзякуй вялікі. Вось, гэтая лакацыя, гэтае месца, мы і былі тут. Я магу яшчэ куды-небудзь у цікавае месца выплыць? Не, тут нічога не бачна.
Ну, тоді вертаємося. Ну що ж, мало вампірів бачу, які з-под води виходили, а? Почваркін. Hearts of Iron просто каб далеко не было, так? И поближе покласть. Еще 100 наверх на их. Ну, гэта, наколькі памятаю, тэрыторыя Розіэля. Але я правильно памятаю. Я могу спаліць яго сваім Fire River'ом? Што волі, якую перавагу ім дае, калі ён Fire River? Ну, гэта амаль Soul River. Паднялі зброю па дарозе. Ау. Можа мне гэты Fire River быў патрэбны, а? Пачвары ты. Зараз схожу за тым самым зброяй. Чакай мяне там. Так. Гэтая штука не крутится, так? Окей. Мне ёсць цягі нейкія, якія бы адзначалі. Там просто з гэтай лакацыі, вось канкрэтна, і яе ёсць яшчэ 3 выхады. Я ўсё яшчэ не гэты унітазік так у цэнтры не разгарнуў куды-небудзь. Вось. Яшчэ 3 масты. Адзін вядзе, вось мы адчынялі гэты праход. Ну і вось, далей ідзе тэрыторыя Розіэля. На Hearts of Iron отправляется 500. А не станут яны тады на першым месцы, а? Дай-ка я зазерну. Так, яны становятся на першым месцы. Напруженная ситуация. Прабягуся назад. Бо я не вельмі... Можа, варта было бы знайсці браму ўвогуле? Блин, того, што не бачыў, дзе там хто мяне ў выніку збілі мой Soul River. Ідзем адсюль увогуле. Можам ісці ў тэлепорт, тэарэтычна. Мне што цікава, зараз, калі ў мяне ёсць з'явілася гэтая здольнасць падпаліваць сабе меч, я паўсюль шукаю месцы, дзе мне яшчэ такога чаго, куды бы агонь гэты перанесці. Каб можа яшчэ што-небудзь падпаліць. Бо раней гэта быў проста сродак, куды кінуць ворага. Нічога такога.
Ми можемо сходити у цитадель людей, теоретично. Альбо ось тут. Мені цікаво, з нашою новою здольністю. Можливістю плавати. Я ж можу отримлюватися і тут трапити, ні? Блін, Розель, що робиш? Ну? Розель. Що він робить? Ось на поверхні, Розель. Не пливи більше нікуди. Блін. У його є здольність, у мене є здольність, кап скакати за води. Во. У виніку я можу сюди пробратися. Давайте он... Все, зрозумів. Хутчэй за ўсё гэта туды, куди мені потрібно. Хутчэй за ўсё. Але я зараз зроблю адваротнае. Я пойду на територію людей. Мені цікаво. Бо там дагэтуль була праблема ў тым, што ўся тэрыторыя занята вадою. І гэта забівае любых вампіраў, акрамя вось гэтых маіх, братоў водных. І не дае ім увогуле тут быць, існаваць. Я, можа быць, тут тады змагу і пралезці неяк. Но гэта ніяк не адчыніцца, што бы не рабіў. Туды я таксама не даскочу, хутчэй за ўсё. Это ўсё крэпасць людзей, апошняе месца, дзе людзі засталіся ўвогуле. Проверяю низ под водою. Бо адзінае, што ў мяне змянілася прынцыпова, гэта я магу зараз з-пад вады скочыць і пад вадою яшчэ атакаваць. Страляць, калі дакладна. Гэта значыць, што я магу перасоўваць прадметы, якія бы па-іншаму бы перасунуць не мог. А я что, умею летать так далеко, да? Давайте попробуем, я же ничего не губляю. Я могу так далеко пролететь? Атрымліваецца, мы на тэрыторыі людзей зараз. Мяне будуць атакаваць, альбо я за свайго сайду? Не атакують. Просто люди ходять. Чалавецтва ўсё ж таки не зусім згублено. У іх электрычнасць ёсць. Няблага ім. Уся гэтая лакацыя, ці яна абавязковая, ці халеру яна? Бо я ўжо магу яе трапіць, але мая пачварка гэтая не гаворыць мне, што мне сюды патрэбна. Там унізе пад вадою можна перасоўвацца, але не той, каб карысна зараз. Зараз галоўна людзей выпадкова не атакаваць. Что яны крышаць, не ўпэўнены. Мы ў любом выпадку не можам нормально адказаць, мы ж без ківіцы.
Я думаю, что изменится, когда мы перейдем в свет мертвых. Давайте поглядим. Ну, незначно. Я думал, зменов будет больше. Там у версии нечто есть. А переход до живых нема, не? Знову хутчэй за ўсё 10 далёка будзе. Вось он. Давайте тогда и дверь отчинять. По чарзе пойдем. Так, тут вода идет. На Грим Фанданга отправится 9500. И это хутчэй за ўсё выводит так, выводит Грим Фанданга на первое место. Мы позбавились полностью от воды там унізе, што насамрэч не вельмі абавязкова было. Мы зараз абарону людзей наадварот знізілі. Могу закрутить ее назад? Не могу. Я малайчинка які, а? Ніхто не чакаў іспанскую інквізіцыю. Чакалі, ўсё ў парадку. Цікавае месца. Ёсць кубы. Але мне падаецца, гэта з тых кубоў, якія не для пазла нават. Навошта яны? Заткнуць дзюркі гэтыя з вадой, альбо як? Не, хука не было ніякага. Дзюрак больш, чым 2, так што ўвогуле сэнса у тым, што я раблю, не тое, каб ёсць. Туды я не могу трапіць, а ніяк, таму што мне няма магчымасці, ну, паветра праходзіць скрозь гэтыя сцены. Тады вяртаемся назад. Найнравен, ты зараз пра Грим Фанданга, так? Там будзе шмат размоў. Гэта, як бы вам так апісаць Грим Фанданга, гэта квест класічны, то бок чакаеце прыкладна таго, што было ў гэтым самым у The Longest Journey. Трошкі лепей, але логікі там няма, так яшчэ больш няма логікі. Увогуле гісторыя па тыпу як пра страхавога агента у жыцці пасля смерці. Таким іспанскім стылі. Даволі складана патлумачыць. На Hearts of Iron вы вырашылі просто так Метайгорыю, толькі з-за таго, што ён сказаў, што ён заўтра не можа, вы вырашылі Метайгорыю дапамагчы і на заўтра абавязкова атрымаць Hearts of Iron, так? До конца галасавання 20 хвілін.
Зброю. Ось. Ось. Такі здоровенний квадрат, у яким ні халери нема. Ну, як вулиці города гэтага, але ж тут ні халери нема. Дивно. Реверсивная психологія. Ти говориш, що ой-ой-ой, ось гэтага мені доклад не патрэбны, тебе накидують балов. Так, мы нарэшце адчынілі партал у горад людзей. Але ж, таксама ёсць сумная навіна. Мы ні галеры тут не адчынілі. Ну, то бок горад людзей у нас адчынены, але ну, гэта не дапамагае. Мы тут не тое, каб нешта цікавае знайшлі. Я яшчэ прабягуся зноў у тое месца, дзе вада злівалася. Потому што мне падаецца, я павінен там быць тады, калі вады там поўны, ну, пакой. Але ж я ж не магу яго запоўніць назад. Я, магчыма, ўжо зламаў. На Грым Фанданга адправляецца яшчэ 2500. Дзякую вялікі, на нравится. Не падаецца, вёрца зараз не было. На Dreamfall за Longest Journey отправляется 10 тысяч. Вельмі нечакана. Вельмі нечакана. Зараз сёння будзе вечар паваротаў, так? У нас застаецца ўсяго, ну так, прыкладна 15 хвілін до конца. Бывали тихо. Окей. На Dreamfall The Longest Journey нравится яшчэ 2500. А дзе ён тады апынуўся зараз? Дайце-ка зазірну. Dreamfall The Longest Journey мае зараз 22600. Гэта ўсё яшчэ адстае ад Grim Fandango на 7000, так што, ну, не першае месца пакуль. Не першае. Раптоўныя котлеткі. Я ж не падрыхтаваны. На котлетки отправляется 9500. Ну, воды мы вернуть уже не можем. Ну все, бывает вода. На Dreamfall The Longest Journey 2500 отправляется. Дякую, Рик. И яшчэ 9500. Пачакайце-ка. Dreamfall зараз на другім месцы знаходзіцца. Адстае ад Grim Fandango на 3000, трошки менш нават. Як Люцик і Фрей едуць котлетки, ну і Фрей дакладна нельга. Так што там не варыянт. На Dreamfall The Longest Journey яшчэ 9500 і яшчэ 1000. І вы гэта выводзіць... Пакуль не... На Grim Fandango паспелі занесці? Так, на Grim Fandango отправілася 10 тысяч. Добра. 40 тысяч у Grim Fandango і 33 600 у Dreamfall The Longest Journey. Там лютая бойка зараз адбываецца. Так, добра. Гляджу на спіс. Ну так, усё яшчэ засталося. Усё на месцы. Зараз просто была цэлая серыя. Ну добра. Grim Fandango ўсё яшчэ застаўся на першым месцы і трымаецца там. 10 тысяч нечаканага было моцна. Складана такое перабіць.
У нас ёсць гэтыя блокі, мы можам... А, пачакайце-ка. Што? Чаму? У мяне ж няма ніякай праблемы. Глядзіце, я беру, падстаўляю блок. Потым ставлю блок на блок. І... Не, гэта не вырашае маю праблему. Я магу тэарэтычна падняць два блокі наверх і потым паставіць один блок на другі, але я баюся, каб бы я зноў пазл нейкі не зламаў. На блоку ёсць знак. Так, але ён нічога не значыць, звычайна. Ну, мы ўжо 2 разы такое спрабавалі. Ён, ну, яго няма куды паставіць гэты блок. Я зараз асцярожна, але я, магчыма, зараз зламаю. Давайте захаваемся перад тым, як я пачну херню рабіць. Захаваюся на старое захаванне. Перазапісаў яго. Бо я альбо зараз зноў пазл зламаю і гульню таксама. Калі зламаеш пазл, то не абавязкова. Ну, хоць гэта суцішае. У нас скончваецца хутка галасаванне, менш за 10 хвілін застаецца, пайшоў таймер ужо. Пакуль што ў лідарах у нас Грім Фанданга і даволі моцна замацаваўся. Я думаю, што гэта не апошнія пункты ў Nine Ravens. Так, вось адсюль мы хутчэй за ўсё ў сусвеце мёртвых можам прайсці. Окей. Ну, сусвет жывых нам зараз не абавязкова, бо ўсё роўно дзверы трэба прайсці скрозь гэтыя. Окей. А давайте выйдзем, паглядзім, як гэта выглядае. Є тут вороги ўвогуле. На пачатку стрима усе лічылі, што будуць героі. Так, так. І Dreamfall я не чакаў, што ён так блізка дабярэцца. А, ну... Гэта вось усё дзеля аднаго кавалка здароўя? Ну, добра. Цікава. Добра. Зусім не абавязковая штука. А, ну так, а выйсці адсюль патрэбна паміж сусветамі прасунуцца. Ну, ўсё тады атрымліваецца. Калі у крэпасці людзей больш нічога і няма, чакайце-ка. Тут сцена, па якой можна караскацца. Окей, можа быць не ўсё. Кавалак здароўя гучыць як назва якогось карыснага ласунка. Ён ёсць. Яшчэ геймчейнджера 7 хвілін чакаем. Так, у нас застаецца менш за 7 хвілін, так што ўсё можа здарыцца. Гэта месца літаральна толькі дзеля таго, каб сабраць маны? Навошта такое рабіць? Мана ж не настолькі карысны рэсурс, каб за ім лазаць вось такія месцы. Блин, варта можа было... Давайте перейдем в свет померлых. Можа нешта заменіцца. А не моцна. Змянілася, але незначна. Ну, тады можна уходзіць адсюль.
Только сярод живых уже пойдем. Потому что основное все взаимодействие скорости среди живых. На котлетки отправляється яшчэ 9500. Я пачынаю трошки напружвацца. Дзе яны? Далёка яны? Дзе ж котлетки? У котлеток 12 тысяч, 12 200. Пакуль далёка. Каб я не прыдумаў бакавы левы праход вось гэты. Я яго ўжо аглядаў. І што я ў ім знайшоў? Тэлепорт назад, усё. Толькі тэлепорт тут і ёсць. Катайкі нікуды не спяшаюцца, але пакрыху лезуць уверх. Там уверх можна забрацца, а забрацца як я магу? Па гэтай сцяне таксама можна караскацца. Блин, столько стен есть мелких для караскания, якія не вельмі заўважныя, я их недооцениваю. Хутчэй за ўсё есть яшчэ пару, якіх я пропусціў. Адкуль з'явіўся бан Рэгана? Кайшыр не памятаю. Ён сам неяк з'явіўся, я на гэта не ўплываў. А што ты тады? Давайте в свет мертвых. Перешкодил. Вельмі цікавае месца. Потому што яно патрэбна. У ім было бы зручна, калі б я мог адчыніць гэтую браму і праз сусед жывых проста праплыць, але як яе адчыніць, гэта яшчэ тое пытанне. На Дон Старту Гезер за Регане отправляется 1000. Зараз Херак і гэты пункт пераможа. Он застаецца ўжо менш за 3 хвіліны. Вось тут яшчэ можна забрацца. Шмат дзе можна забрацца. Гульня дадала шмат такіх месцаў, а я не ўпэўнены, навошта яны патрэбны. Unreal Tournament отправляется 1000. 1100. На бан Реган отправляется 100. Наконт Unreal Tournament. Я не ведаю, можа не ўсе чулі і бачылі. Зараз выходзіць серыял Secret Level, які па гульнях, па відэа. Гэта спроба стварыць любоў з смерці роботы, але па відэагульнях розных. Там прыкладна ўсяго 10, 12, 14 серый. Кожная прыкладна па 10 хвілін. Трэба асобна спіць на баны. Ну, мы ўжо размаўляем наконт Дон Стара з Реганай. Гэта супраць яе жадання робіцца. Таму, калі яно перамагае, мы пераспытаем у Регана, ці жадае яна. Можа, яна перадумае. І тады, калі гэта не атрымліваецца, то мы ладзім стрым Дон Старов з кімсьці яшчэ са стрымераў. Калі усе адмовяцца і не пажадаюць, то я буду проста ў Дон Старов гуляць. Вось такі план.
Ты можешь переписать Unreal у дужечках кап ці магчыма кап? Давай. Давай той же самый падыход. Я напишу просто кап тады туды дадам. Давай я лепей пасля галасавання, бо галасаванне ў нас апошняя хвіліна, калі нехта зараз спрабую прасунуць, я магу паламаць галасаванне сам апошні момант, так што няхай пройдзе галасаванне, і я пасля гэтага змяню. Так, наша мэта зараз увогуле выбрацца адсюль. Дзе тут выхад-то? Анікаматон робіць субтытры да сакрэтнага ўзроўню. Першая серыя на знічнай ее. А чаму дрэнна? Я пакуль яшчэ не паглядзеў тое, што там пана выходзіла. Ось, я раю паглядзець, але зноў жа ну, гэта на ваше меркаванне. То бок яны ўсё роўна якасныя, ну візуальна як мінімум серыя якасныя. Спадабаюцца ці не спадабаюцца, яны хутчэй не з таго, што яны зроблены неякасна. Хутчэй за ўсё па іншых нагодах. Так што раю вам паглядзець, калі вы прапускаеце такое. У нас пераможца. У нас выйграў Грым Фанданга. Давайте я вам уключу трэйлер яго. Зараз ён у нас будзе. Гульня так-то даволі старая. Я не ўпэўнены, што трэйлер будзе, але мне падаецца, быў трэйлер рэмастера. Спадабаўся Пакман. Я вось з Пакманам не магу зразумець. У тьютары я шмат бачыў меркаванняў, што серыя Пакмана жудасная. Ну, па тыпу хреновая серыя пра Пакмана. Але насамрэч, на маё меркаванне, вельмі добрая. Так. Шукаем Грым Фанданга. Трейлер. Ёсць для рэмастера трэйлер. Ён зноў жа рэмастер, там толькі падцягнулі тэкстуркі. Давайте я яго вам уключу. Дзіўна, рэклама не было перад ім. Заўсёды рэклама была перад гэтым. Уже ёсць серыя зацылка на ДНД. Яна, па-моему, першая. Ну, я не ведаю з перакладам, але на Амазоне, ну, з якога яны выходзяць, яна там адна з першых. З першых двух. Так, зараз я вам переключу, каб бачна было. А чаму ён? Ён уже пачаўся, ён просто такі вельмі ціхі. Ну, ў сэнсе без гука пачынаецца. Паехалі. Гука ўвогуле няма. Вы бачыце? Я зараз яшчэ раз пераправеру. Блин, я выбачаюся. Давайте яшчэ раз. Ён усё роўна не вельмі доўгі. Гук не захапіўся. Може трошки занадто нават. Buenos días. Это квест? Так, это квест. У яго асноўная ідэя, скажем так, завязка сюжэта у тым, што
вы гуляеце за смерць, якая павінна даставляць душы. Там я дакладна не памятаю вось гэтага моманта, там патрэбна вы займаецеся папяровай працай, але нешта накладваецца і вам патрэбна даставіць адну душу вельмі вельмі далёка, і вы адправляецеся ў падарожжа з дастаўкай душы. Вось гэта квест старой школы, там абсурдная абсалютна камбінацыя, але яны ў сусвет упісваюцца, таму што прыдрукавацца сусвет сам вось гэтых смерцяў розных карпаратыўных. Будем умешваць майонез і цацачную малпачку. Так, але я скажу, там я праходзіў не вельмі далёка, я вось гэты рэмастр гуляў. Я праходзіў, можа, ну не ведаю, можа нагуляў гадзіны 3, і яна больш лагічная мне падалася, чым вось зараз The Longest Journey. Ось. Але рэмастр я праходзіў вось гэтыя 3 гадзіны, нагуляў, калі яна літаральна гэты рэмастр выйшаў, а выйшаў ён, там была дата, 9 гадоў таму. Ну, цудоўна. Можа, нешта змянілася. Можа, нешта змянілася за гэты час. Я, можа, меркаванне сваё змяню. Добра, мы тут у любом выпадку у гэты бок прыйшлі. Стрым у нас працягваецца, на галасаванні ўсё не скончваецца, як звычайна. Мы гуляем свае звычайныя 2,5 гадзіны прыкладна. Ось. Заўтрашні стрым пятнічны будзе 3 гадзіны, як зноў ж звычайна, як мы звычайна робім. На герою мяча і магія 4 отправляецца 1000. Дзякую, Ріка. Ау, выбілі нам адразу. І не заўважыў, як ён там з'явіўся, ў гэты момант чытаў чатку. Тэрыторыя клана. Вось гэта клан. Гэта клан самых звычайных вампіраў. Вось гэтых, якіх мы паўсюль сустракалі, і ахоўнік у склепе, каля магіл, там быў... Карацей, зараз давайте трошки прабягуся па сюжэце, бо зразумеў зараз, што даўно не гаварыў вам увогуле, што ў нас адбываецца. Мы, Разіэль, мсцім Кайну, які нам здрадзіў. Кайн здрадзіў, закінуў нас у бездань на 1000 і 1000 гадоў. Там, не ведаю, стагоддзя, карацей, не вельмі вядома, як далёка. Цікава, туды можна ісці. На 1000 гадоў ён нам запіхнуў туды. Далей, што вызначылася? Кайн, у яго нейкая свая гульня, ён спрабуе чагосьці дасягнуць, мы не вельмі можам зразумець, што. Мы забіваем зараз сваіх братоў, якія раней былі нам братамі, а зараз проста пачвары, ну, літаральна пераўтварыліся поўнасцю. І пакрыху знішчаем кланы такім чынам. Мы перамаглі ўжо 3 кланы і накіруемся зараз да 4-га. Як вызначылася пра гісторыю Разіэля да таго, як ён стаў вампірам, і ўвогуле ўсіх гэтых яго братоў, яны былі Сафаран, можа, нешта такое, карацей, я магу перабудзіць. Гэта людзі, якія палявалі былі вядомы тым, што яны палявалі на вампіраў. То бок пры жыцці Разіэль да таго, як стаў вампірам, зараз ён памёр, потым стаў вампірам, потым зноў яго забілі яшчэ вось гэтая здрада Кайна адбылася. Ён увогуле не падобны на чалавека нават і блізка зараз. Вось. І зараз мы спрабуем, ну, мы ведаем пра тое, што мы сталі ў выніку. Мы раней былі ўсё ж такі не толькі чалавекам, а яшчэ і паляўнічым на вампіраў. Так што Кайн проста жадаў пажартаваць. І вось да чаго прывёў яго жарт. Мне падаецца, гэта тое, куды мне патрэбна. Давайте пабегаем яшчэ навокал. Назву змяніць? А, так, зараз назву змяню. Так, Unreal Tournament шукаю. З Unreal Tournament будзе таксама спроба ў нейкі каап. Але там як пойдзе. Зноў жа, будзе спроба, як атрымаецца. Гарантаваць я гэта не магу, бо дамаўляцца на далёкую будучыню трошки складана.
Я думаю, што жадаючыя знойдуцца, але колькі іх будзе і ў якім фармаце мы будзем гуляць, гэта пакуль занадта рана гаварыць. Так што я думаю, колькі людзей набярэм, а потым вырашым, што мы робім. Таму што могуць быць людзі, якія ніколі не гулялі ў Unreal Tournament. Так, працягваем далей. Назва павінна была змяніцца. Яго зараз б'ем, а ў мяне ж няма Soul River, што я збіраюся рабіць далей. О! Тое, што патрэбна. Мы яго зноў пабілі, проста прабеглі. Маўчала нешта, дзень не задаўся. Я проста з'яўляюся, збіваю яго і прабягаю далей. Падаецца, мне патрэбна ўсё ж такі... Мне патрэбна ўсё ж такі туды схадзіць, таму што, хутчэй за ўсё, і там будзе не абавязкова. А я зараз лезу ў нейкую абавязковую частку. О, блін. Мне бы зброю нейкую. Блин, трошки не хапае. Вы же холера. Трошечки не хапіла ну, не маны, а здароўя, каб атрымаць сабе Soul River назад. Я зараз бегаю туды-сюды толькі з-за таго, што Soul River няма. Мы зараз прабягаем гэтую чаргу толькі дзеля таго, каб упэўніцца, што гэта дакладна тое, куды мне па сюжэце патрэбна. Оп, не люблю того. Есть Soul River и есть огненный Soul River. Погнали. Вот сюда. Так, тут есть брама. Дивный символ. Чтобы он не значил. Ты. Это некая сонечная... сонечный годинник некий, так? Цікаво, ці патрэбна мне гэта для праходу далей. Перайдзем у сусвет мёртвых, мне падаецца, так? І паглядзім, як яно выглядае ў ім. Там яшчэ ў версіі нешта ёсць. Сусвет мёртвых. А не вельмі ён адрозніваецца так-то. Адзінае, што дзіўнае месца вось гэта сіненькім трошки адзначана. Нічога не дае таксама. Ну, блин.
Як я зразумеў, серыя Soul River пра Разіэль, а Бладоман пра Кайна. То бок, першая гульня, якая выйшла ў серыі Legacy of Kain, гэта Бладоман, і яна расказвае гісторыю Кайна. Пасля гэтага выходзіць Soul River, першы, і працягвае гісторыю Кайна, але з пункту гледжання Разіэля. Вось такі цікавы момант. Далей Soul River 2, і потым, наколькі я ведаю, выйшаў... Можа быць, выйшла яшчэ што-небудзь, але, можа, не, і потым выйшаў Бладоман 2. То бок, у прынцыпе, калі цікава поўнасцю гісторыя на згода, і зразумееце, як па тыпу, што тут увогуле адбылося, таму што гісторыя расцягнута на шмат стагоддзяў, я так разумею. І гісторыя Разіэля гэта толькі частка гэтай ўсёй гісторыі. Тым больш, што калі вы прайсці, ну, з адной кропкі гледжання зразумець серыю нельга, мне так гаварылі. Ну, то бок, калі толькі за аднаго праходзіць канкрэтна Soul River, то на ўзгод не поўнасцю зразумела. Альбо можна, ён можа скласці не тое меркаванне, ну, не сапраўднае. This city once teemed with the life of my kind. Could it be that other clans had suffered the same fate as mine? In his madness, could Kain spare none of his brood? It was not Kain, but Duma's own arrogance that brought the downfall of his clan. These are human weapons, Raziel. Believing themselves invincible, Duma and his offspring failed to see an attack coming from the least likely assailants. Complacent in their arrogance, they were taken by surprise, allowing the human vampire hunters to decimate their ranks with little resistance. The few that escaped have been reduced to scavengers. Людзі знішчылі цэлы клан вампіраў. Клан Дума лічылі, што яны настолькі крутыя, што ў прынцыпе нічога ім не перашкодзіць. І ў пэўны момант на іх раптоўна напалі паляўнічыя на вампіраў і расправіліся з цэлым кланам. Яны занадта думалі, што яны занадта моцныя, не чакалі атакі канкрэтна ад людзей. Лётает там. Так, это я взаимодейничать не могу. Там версии ёсць, але я не дабяруся. Мне патрэбна скрозь сцены праходзіць. Центр стаіць куб, добра. Мне гэта пакуль нічога не дае, але буду ведаць. Давайте пробежим тэрыторыю. Даследуем яе. Доўгі калідор. Які вядзе дасць, да, просто для дзвярэй звычайна, якая нам блакуе праход. Мне патрэбна будзе у седжавых ўсё ж такі. Мы там учора на Mass Effect дамаўляліся. Мы дамаўляліся на Mass Effect, але пытанне зараз у нас прыкладна наступны падыход будзе. У нас ёсць две галасавалкі по Mass Effect. Зараз касцана. У нас есть два пункта для голосования по Mass Effect. И план такие. Один из них за героя Mass Effect. 3 голосовалки? Почекай-ка. У сенсі 3 голосовалки. Да, зараз зазерну. Mass Effect. У нас есть Mass Effect за злочинца. У нас есть Mass Effect за героя. И я не памятаю, что у нас нечто еще было. Mass Effect. А, і Андромеда. Вось. Андромеда, так, дакладна, я пра існаванне забыўся. Вось, гэтая 1000, дзед Максим, вырашай. Яна адпраўляецца за злачынца альбо за героя. План такі.
Захаванне будзе адно, неважна які, то бок першы стрым, якім будзем праводзіць па гэтым па Mass Effect другому, будзе за тое, што пераможа, то бок за злачынца, значыць за злачынца. За героя, добра, за герою, за нашу 1000. Шукаю, дзе за героя. Вось ёсць, а гэты пункт прыбіраю. Яно зараз візуальна пакуль не змянілася, але як толькі куды-небудзь закінуць, хоць на што, то спіс адразу аднавіцца. Ось, план такі. Напрыклад, перамагае першы стрым за героя, то на наступны стрым, калі пераможа злачынец, то наш персонаж будзе трошкі з біполярачкай бегаць і атрымліваецца на адном стрыме у нас адзін стыль паводзінаў, на другім стрыме можа змяніцца, а можа не змяніцца ў залежнасці таго, на што нагаласуем. Так, гэта куб у цэнтры. Ён нам не вельмі патрэбны. Вось тут у нас ёсць пад'ём уверх. І праход яшчэ далей. Петру нейкую сістэму тут гэты план зрабіў. На адрамент дагэтуль больш, чым на героя. Без праблемаў. Куб я пакуль перасоўваць не буду. Ён літаральна амаль 100% я бачу, куды яго паставіць, каб ён стаў правільна. Але я не жадаю, бо можа быць... ну вось туды... Не, бачу два месца, куды яно можа патрабіцца. 3 месца бачу, куды можна паставіць куб. Там яшчэ ёсць кубы? Окей, ну добра. Пакуль гэтым займацца не будзем, адчынім там дзверы збоку. Блин, это ўсё не той шлях. Ага. А гэтыя дзверы просто так не адчыняюцца. Я думаў, што іх можна ў матэрыяльным сусвеце адчыніць. Добра, пабеглі назад. Адзіны варыянт, які ў нас застаецца, гэта прайсці скрозь браму вось тут. Не зусім разумею, куды нас гэта вядзе. Тут ёсць куб, які можна перасунуць. Бачу сімвалы клана. Што гэта за частка? Так, это прасунуцца тут нельга. Ёсць яшчэ павароты. Блин, тут же лабірынт цэлы. Слоп у цэнтры яшчэ стаіць. Тут будзе пазлаў. Дзверы. Мы ўжо як мінімум у 4 месцы можам пайсці. І гэта ўсё нікуды мяне не вяло. Я не разумею гульня. Паўсюль тупікі. Ну, мне падаецца. Адзінае месца, дзе ёсць, гэта падняцца там наверх. Нейкім чынам.
Дзе мне катсцену показалі? Вось гэта адзінае, што я магу сабе ўявіць, куды мне можна схадзіць. Тут я будем просто ігнараваць. Тут уверх можна скок. А я не дацягнуўся, так? Ну, трошачки. Не. З гэтым кубам тады можна будзе туды ўверх скокнуць, хутчэй за ўсё. Ён дзеля таго там і стаіць. Яшчэ одно месца такім чынам дадалося, куды можна пайсці. Я зараз напужаны. Гульня раптоўна такая, ну на-ка табе это, па тыпу, ідзі вось у гэта некалькі невядомых месцаў. Сам прыдумаеш, што ты будзеш з гэтым рабіць. Усё яшчэ кропкі для пераходу ў свет жывых я не бачу. Зразумеў. Мы можам паставіць зараз куб у сусвеце жывых. І у свеце мёртвых ужо заскокнуць. Усё. Это адзінае месца, куды я ведаю. Хрэнасі адкрыты свет. Амаль, так. Вось гэта тое, куды можам скокнуць. Мне падаецца, мы нават туды можам заскочыць, вось у тыя месцы. Але ў сусвеце мёртвых гэта бессэнсоўна. Плюс ёсць яшчэ вось тая кропка нейкая, якой не зразумела, што ўвогуле. Мне падаецца, там нічога няма. Ну і туды высакавата, мне падаецца, туды мне спатрэбіцца другі куб. Давайте тады. Тут есть пераход у сусвет жывых і скок уніз. А што, калі я вярнуся? Куб-то у мяне нікуды не падзенецца, правильно? Зараз паспрабую туды ўправо ўверх паставіць. Калі мне атрымаецца даскочыць, то ў мяне будзе 2 кубы ўнізе у выніку. І я ў яшчэ одну кропку не могу схадзіць. Мне падаецца, гэта цэлы замак апцыянальных шляхоў па тыпу дадатковых лакацый, якія можна даследаваць так сама. Окей. Ён занадта высокі, то бок пакуль што рана. Добра, гульня падлумачыла. Мне падаецца, страляць хутчэй буду, так? Так. Калі мы тут упадзем, то нам прыйдзецца зноў бегчы ўсё гэта, так? Не падай, зель. Дзякуй. Як раптоўна змяніўся дызайн. Там дагэтуль былі як такі храм, а мы зараз у тэхнічных такіх індустрыяльнай частцы раптоўна апынуліся. Выглядае як праца людзей, больш, чым праца гэтых самых вампіраў. Бачу. Ось там можна нешта націснуць.
адбыўся пераход, як у Silent Hill. Прыкладна так. Раптоўны такі індустрыялізм жорсткі. Вельмі нечакана. Так, ну тут трошки вампіраў ёсць. Кубы ёсць. Мне на іншы бок патрэбна. Для гэтага мне спатрэбіцца хутчэй за ўсё шмат кубоў. На іншы бок і пераправіць. Туды залезем уже, раз такая справа. Зараз галоўна не зламаць. Ведаеце што? Зараз я зноў глупства сваё зраблю, блин, і зламаю. Давайте осторожно. Адзінае, што у нас зараз ёсць гэтая здольнасць, каб страляць імпульсам. Мы можем зараз збіваць блокі вышэй. Ага, тут труба толькі ёсць і ўсё. І мана. Я не вельмі разумею гэтую гульню час ад часу, яна робіць вось такія месцы. Таму што быццам яна паводзіць сябе так, быццам вось гэтая душа, яна вельмі важная. Ну, але ж насамрэч не. Гэта запасы маны я шчыра амаль не выкарыстоўваю. А павінен быў бы, насамрэч. Карысная рэч. Я думаю, што асноўная тэма тут... А, не, пачакайце-ка. Асноўная тэма. Хутчэй за ўсё гэтыя кубы патрэбны мне, каб назад вярнуцца. Я просто зараз сабе прыдумаў такую херню, якую, можа быць, і не патрэбна было рабіць. Трэба перакаціць нейкі куб з гэтай часткі, вось з гэтага блока, вось у гэтую частку. Але па выглядзе, насамрэч, не. Хутчэй за ўсё мне ні халеры не патрэбна. Мне хопіць таго, што тут ёсць. Ці магу я стрэльну збіць куб? Давайте зараз праверым, каб ведаць, таму што той момант, калі мы зламалі пазл у гульне, зусім мы зламалі яго, быў канкрэтна з-за таго, што я не мог зняць кубы адзін з аднаго. У мяне было недастаткова кубоў для гэтага. Зараз я стрэльну. Так, я магу іх спіхіваць адзін з аднаго. Усё. Мы не можам зараз зламаць гульню так же сама, як і, ну, як раней. Альбо мне ўсё ж таки патрэбна. Як мінімум один куб туды наверх запіхаць. Бо іх тут 4 і ў гэтым сэнсе не вельмі шмат. Трэба шукаць новы метод. Так, на ўсё наше жыццё гэта пошук, як зламаць пазлы. Навошта тады ў гульню гуляць, правильно? Ага, не, я уже другі раз ловлю сябе на тым, што я прыдурак. Справа-то ў тым, што я не магу далей яго пхнуць, ну, падняць. Мне патрэбна апора, каб я мог стаць, а там яе няма тады. Ну, то бок гэта бессэнсоўна. Я бы зараз зламаў сабе яшчэ раз пазл. Пролічыўся. Ну і ладно. Значыць, не так патрэбна яго рабіць. Просто можа гэта два кубы паставіць адзін на аднаго і ўсё. Я майстер пазлу. Вы побачили. Склав його. Ідеально. Ага, тут не хапаем. Мне патрэбны яшчэ один куб. Прыкладна. А што тады можна зрабіць? Ну, з вады ж я не достану, правильно? Не доскачу, там занадта высока. Тады, мне патрэбна шукаць іншыя шляхі. Я магу патэнцыйна ў гэтыя трубы залезці, а?
Хм. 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 Окей. У мене нема ідеї тоді. Ось зараз у певний момент. Тут кубов не хапає, так, з цього боку. З іншого боку ми притягнути не можемо, тому що вони не можуть поставитися один на один. Ну, їх амаль хапає, але трошки ні. Мені потрібен ще один куб, п'ятий, щоб я мог підсадити ще куб вишей. Але не, почекайте, що я роблю? Во! Ось оно рішення, я можу несколько навіть перегнати так. Ну все. 20 годов тренировки. Так. Мне таку резюме и не писано. Професійний. Легко ломаю все. Пазлы от маленьких до великих. Добро. Ну, 2 кубы, гэта мне падаецца мой максимум зараз. То бок, гэтыя 2 ўнізе я дакладна перасунуць не павінен. Угу. Зноў жа, зараз атрымліваецца амаль тая ж самая праблема, што і была раней. А, я придумал. Не, назад. Отбой. Я придумал, як зробити куб. Мне зараз я спробував придумати, як мені зробити стінку у 3 куби. І я придумав зараз. Мені тільки потрібно ще один куб отсюль. Ой, не то. Ось так. Бачите? Зараз ми робимо ось так. Потім ми робимо ось так. Потім ми беремо, заскокуємо ось тут. І у нас отримлюється слуп з 3 кубов. А куди я їх тягну? Ось там на версії є вельми висока платформа, куди можна забратися. Бзда, я зараз сам начмурив, я наскільки я розумію. Усё, добрались, бачите? Легко. Я 5 хвилин тому. Блин, я замовзнув пазл. Ага. Это реально некий индустриальный комплекс? Неким быццам бы гэта самая шахта для ракеты, альбо нешта такое. Дзіўна. Дзіўны клан. Можна і 4 зрабіць. Там, мне падаецца, не хапае для 4, але тэарэтычна магчыма. Калі б я ў пачатку вось гэтыя 2 паставіў... Так, можна 4 зрабіць. Але не ў той... Не калі я ўжо перацягнуў усё на іншы бок. То бок там у пэўны момант можна было 4 зрабіць. А, не, і зараз нават можна. Я зараз яшчэ раз падумаў. Так, давайте дёрнем. Я не ведаю, што я зрабіў. Ага. Яно нешта агнём трошки попыхала і ўсё. Нічога няма. Мне падабаецца гэты індустрыяльны стыль, і пры гэтым руны нейкія на сценах бясконца проста у вялікай колькасці. Цэлыя сцены рун.
гэта не было. Далей пайшоў наступны пазл. А нам бы уже пакраху скончваць. О, вентиль нейкі. Оп. Зялёненькі, чырвоненькі, нешта свеціцца. Можа зараз калі падпаліць, там нармальна будзе. Нейкія супертэхналогіі ў іх. Я прыйшоў зверху, правильно? Вось адтуль. У мяне за мною прабіла вось гэтую дзверь. Куды б яна не вяла. А, гэта тая дзверь, якая будзе з каротам зараз. Я не ведаю, што робіць рычаг у месцы, падобным да ракетнай шахты, але пацягну яго. Ідэальна. Каб вырашыць любую праблему, дастаткова проста пацягнуць рычаг. Мяне гульні гэтаму навучылі. Мы атрымалі свой гэты куб тут. Такім чынам мы можам забірацца вось туды. Это новае месца будзе, але пакуль не спяшаемся. А гэта куды вядзе? А гэта ў нас будзе хутчэй за ўсё той доўгі калідор, які я не разумеў, навошта ён увогуле існуе. Так. Ён мяне прыводзіць літаральна ў той же самы пакой. У нас зараз 2 альбо 3 шляхі раптоўна скараціліся. І мы можам ужо далей як бы прасоўвацца па пазлу. Так, на гэтым тады давайте, таму што нас все роўно закіне халяра ведае куды, і нам патрэбна будзе бегчы ад партала. Таму сэнсу тут мы самую галоўную частку гэтага пазла зрабілі і скароты сабе нарабілі, так што ў прынцыпе павінна быць нармальна. Тут я захаваюся на новае захаванне і буду перадаваць вас далей, бо сёння ўжо трошкі нават падзатрымаўся. Заўтра мы гуляем у Грым Фанданга, квест. Я не памятаю якога года дакладна, калі ён выйшаў арыгінал, але мы будзем гуляць у рэмастер, у яго трошкі палепшаную версію. Там яна трошкі візуала, трошкі тэкстурак і кіраванне палепшанае. Так. Глядзім, хто у нас чым займаецца. Ватафака ў кіберпанку. І куткі у Dance World, і Васк 66 у героях Мяча і магіі. Так, але якіх мне не паказвае нешта. Третіх. Добра. Там герой. Давай да Васка. Так, я згодны. Давайте да Васка. Паглядзім герояў. Жадаю вам добрага вечара, і мы побачымся з вами заўтра. З чацвёртым абломіластым пойдзем у трэці. Нічого, яшчэ нагонім.